Тры ўражанні. Наўроцкі добрае, моцнае ўражанне. Я думаю, і яго прамова, і Святланы гэта добра расстаўленыя акцэнты. То бок тут працавалі і піяршчыкі, і тыя, хто рыхтуе, але вот тое, што это было агучана на палітычным узроўні, гэта важна. А другое, мне падаецца, што пляцоўка унікальная сама па сабе. І яе варта захоўваць, таму што я не ведаю прыкладаў такіх прэцэдэнтаў, што для кагосьці, нават калі мы берем Украіну, што ёсць такая пляцоўка, што вот прэзідэнт Польшы, вялікай краіны, якая па эканамічнай састаўляючай увайшла ў двадцатку і ладзіць вось такое мерапрыемства. Гэта супер, гэта круто, гэта сведчыць пра тое, што мы на лакатарах Польшы, мы там ёсць, мы там прысутнічаем, і што это не толькі словы там пра Беларусь, але гэта і дзеянні. Это трэба арганізаваць, это трэба сабраць, патраціць час. Час прэзідэнта каштуе вельмі дорага. Таму я думаю, для нас это унікальны шанец, і хацеў бы, каб это зразумелі мы ўсе.